Я хочу рассказать историю моей выпускницы. Эта история доўжылася 10 гадоў. 10 гадоў таму да мяне звярнуліся бацькі школьніцы. Та вучылася ў 3 класе. І яны хацелі, каб я не проста дапамагла іх дачцэ падняць адзнакі, павысіць адзнакі, бо яна і так была выдатніцай, проста геніем. А яны хацелі, каб англійская мова стала часткай будучага жыцця, то есть часткай асобы. Каб яна умела думаць, шукаць інфармацыю на англійскай мове, працаваць на англійскай мове. У іх ужо тады былі крутыя планы. І яны збыліся. І так, запыт быў такі. Вучаніца, 3 клас, добра ведае мову, але хочацца, каб яна ведала дадаткова больш і жыла гэтым. У 2 словах пра наша падарожжа. Падарожжа ад кропкі А да кропкі Б. Мы зрабілі так, каб мова стала навакольным асяроддзем для дзяўчыны. І, канешне, школьныя поспехі, яны прыйшлі сталі як натуральным результатам. І пра поспехі я трошкі пазней раскажу у раздзеле трансфермацыі. Цяпер раскажу пра нашы метады, мае аўтарскія метады. У гэтым выпадку мы сфокусіраваліся на цікавасці. Я падтрымлівала, мы з бацькамі, канешне, падтрымлівалі усе папыткі дзіцяці чытаць інфармацыю в Вікіпедыі, напрыклад, на англійскай мове, чытаць кніжкі ў арыгінале, фільмы, мульцікі, гульні. Всё было на англійскай мове. І такім чынам мы стварылі натуральнае асяроддзе. І да чаго гэта прывяло? Трансфармацыя. Па-першае, акадэмічныя поспехі. Дзяўчынка стала не проста выдатніцай. Яна удзельнічала ў алімпіядах па англійскай мове і на ўзроўні школы, і на ўзроўні рэспублікі, і была прызёрам. Я памятаю, як мінімум 1 ці 2 першых месяца было. Унутраная упэўненасць. Акрамя таго, што яна відавочна была любіміцай настаўнікаў, яе вельмі паважалі і школьнікі, паважалі аднакласнікі. Таму што яна атрымлівала заўсёды выдатныя адзнакі і на уроках англійскай, і калі рабілі дадатковыя праекты, і, канешне, калі удзельнічала ў алімпіядах. Кар'ера. Ёй удалося рэалізаваць мару, я думаю, што многіх людзей. Адразу пасля школы яна змагла атрымаць месца ў амерыканскай кампаніі, якая займаецца IT-тэхналогіямі. Для кагосьці гэта мара, а для яе гэта ўжо рэчаіснасць. І я вельмі радая за яе і іншую. Але галоўнае гэта свабода самавыяўлення. Так, па-беларуску гэта самавыяўленне, такое слова ёсць. Яна адкрыла партал у новы свет. Уся інфармацыя, медыа, СМІ, сацыяльныя сеткі, фільмы, кнігі, яна чытае і глядзіць на мове арыгіналу. Сябры, уявіце сабе, у яе ёсць па ўсяму свету. Гэта проста вау. Ну і пра
Пра фільмы, гульні я ўжо расказала. Што гэта было для бацькоў? Для бацькоў гэта была проста шыкарнейшая інвестыцыя на 10 гадоў наперад. І яна нават зараз акупаецца тым, што дзіцё атрымлівае добры заробак кожны месяц. Дзіцё чытае ў арыгінале кнігі і не чакае, пакуль іх перакладуць на беларускую ці рускую мову. Яно глядзіць фільмы на англійскай мове, гуляе ў гульні з сябрамі з усяго свету. Такім чынам, бацькі адкрылі партал у іншы свет. І дзіцё зараз падарожнічае проста без перапынку. Хочацца прачытаць вам водгук, але думаю, што лепш, каб вы паставілі яго на паўзу і прачыталі самі. І вы зразумееце, як глыбока англійская мова прыйшла ў жыццё, у асобу гэтага чалавека. Спадзяюся, вас таксама уразіла гэта гісторыя, як і мяне, калі я даведалася, што адбылося з маёй вучаніцай праз 10 гадоў. Я проста была ў прыемным шоку. І яшчэ раз паўтаруся, што я была вельмі рада за яе бацькоў. І, канешне, гэта не адзіная гісторыя. Ваша гісторыя можа быць наступнай. Калі вы ў такой сітуацыі думаеце, ці рабіць гэтую інвестыцыю ў сваё дзіця, канешне, трэба рабіць. І дзякуй, што паглядзелі. І свае кантакты і гэтую гісторыю я аставлю ў апісанні пад відэа. Спадзяюся, вам спадабалася.